Вітаю, сябры! Вядзьмар — гэта кнігі, гульні, серыялы і мільёны аматараў польскага забойцы монстраў. Трэцяя частка пад мілай беларусам назвай «Дзікае паляванне» стала наймагутнейшым выбухам гульнявой індустрыі 2015 года. Такога адкрытага і напоўненага жыццём свету геймеры яшчэ не бачылі. Сакавіты сюжэт з мацнейшымі выкінамі, яскравыя персанажы, небанальныя квесты і грунтна ўлюбёнай мільёнамі кніжнай серыі — усё гэта забяспечыла гульне месца ў нашых сардэчках. Ну і эратычныя сцэны, зразумела. Наліце сабе гарбаткі ці нільфгаарскай лімоннай, а я паспрабую сцісла і з самымі нахабнымі спойлерамі распавесці, пра што сюжэт «Вядзьмар 3. Дзікае паляванне». Не трэба, пэўна, казаць, што свет тут прыдуманы, як і ў астатніх 99% РПГ. Ёсць кантынент, які называецца кантынент. Слухайце, ну у мясцовых жыхароў і так да халеры праблемаў, каб яшчэ назвы нейкія асаблівыя прыдумваць. Шмат гадоў таму адбылося спражэнне сфераў. Гэта такая з'ява сусветнага маштабу, калі розныя светы магічным вобразам сутыкнуліся і перамешаліся. Так на кантыненце, дзе спакойна жылі адны эльфы, з'явіліся спачатку людзі, а потым і астатняя пачвара, якая лётала, поўзала і смактала кроў. Дзеля барацьбы з гэтымі монстрамі стварылі ведзьмароў, якія з дзіцячага ўзросту праходзяць спецыяльнае баявое навучанне і жорсткі абрад мутацый, які робяць іх моцнымі, хуткімі і неўспрымальнымі да ўсякай хіміі і атруты. З адной з такіх школаў і наш герой Геральт. Паўднёвая дзяржава Нільфгаард пад кіраўніцтвам імператара Імгыра пачынае сваю экспансію на суседнія краіны. Паспявае шмат каго захапіць і сутыкаецца з каралеўствам Рэданіі, караля Радавіда на поўначы. На мяжы гэтых двух дзяржавы будуць праходзіць асноўныя падзеі гульні. Расклад па героях на пачатак наступны. Геральт любіць выпіць і розных жанчын, але з яго слоў нібыта кахае толькі адну — чараўніцу Енніфер. Але цікава іх адносіны, канешне. Пару год не бачацца, спяць зусім, што пад руку трапіць, потым сустракаюцца і пачынаюць пакутаваць ад кахання. Нядоўгі час, і алгарытм паўтараецца. Вось і зараз яна даслала ліст да ведзьмара, маўляў, знайдзі мяне там-то, ёсць размова. Разам з намі едзе Весямір, стары настаўнік Геральта, таксама алкаш. Што з любоўю да жанчын зараз, невядома. Усё пачынаецца з таго, што недзе пасярод захопленай Нільфгаардам Тэмерыі Геральт распавядае свой сон старому ведзьмару. Там дзікае паляванне — гэта такі атрад агрэсіўных эльфаў з іншага свету, якія бяруць у нявольніцтва ўсіх, да каго могуць дабрацца, а дабрацца з тэлепортамі яны могуць шмат да каго, прыляцелі ды скралі Цыры. Цыры — маладая жанчына каралеўскай крыві і з магічнымі здольнасцямі. Па сутнасці, амаль хросная дачка Геральта, ці прыёмная, як каму падабаецца. Яна ведзьмару, як бы мовіць, абяцана самім лёсам, дзіця неспадзяванка. Ну, там вялікая перадгісторыя. Трэба разумець, што іх звязваюць цёплыя пачуцці, як у таты з дачкой, з чаго робяцца разумелымі ўсе высілкі, на якія ідзе немалады ўжо Геральт. Але ж адначасова яна і дачка жывога яшчэ імператара Нільфгаарда Імгыра, што не з'яўляецца сакрэтам у гульні 2015 года, зато выдаецца як галоўны сюжэтны выбух фінала другога сезона серыяла «Ведзьмар» ад Netflix. Цыры ўжо колькі год блытаецца паміж светамі, валодае прыроджаным талентам да гэтых тэлепортаў, і ў нас даўно не завітвала, што прымушае неадчувальнае сэрца Геральта трывожна варочацца ў грудзях. І апошняя гераіня — Плотка, баявая сяброўка Геральта, без якой нельга і ўявіць прыгоды ведзьмара. Енніфер у пункце прызначэння няма, і трэба было б даведацца, дзе халера носіць. Нешта можа сказаць толькі камандзір мясцовага вайсковага лагера Нільфгаарда, але за гэта просіць Геральта заняцца яго прамымі абавязкамі. Забіць Грыфона, што займаецца тэрарызмам і палюе як на кароў, так і на яго жаўнераў. Разам з дзедам мы тую пачвару ловім, але ж інфармацыя ад начальніка, дзе знаходзіцца Енніфер, нам не спатрэбіцца. Жанчына, якая пахне бэзам і агрэстам. Да што гэта за пах такі, хто-небудзь увогуле разумее? Дык вось знаходзіць яна нас сама ля карчмы. Ну а дзе ж яшчэ шукаць двух старых ведзьмароў? Выяўляецца, на пэўны час працуе на самога імператара Імгыра, і ў яго да нас, не гледзячы на мінулыя сваркі, ёсць прапанова. Паехалі, паслухаем яго вялікасць. Весямір тым часам ад нашай хеўры адваліцца, бо кажа, лепш паеду я да Каэр Морхена. Гэта той самы інтэрнат ведзьмароў, дзе навучаўся Геральт, і дзе яны іншы раз зімуюць, п'юць гарэлку ды узгадваюць мінулае. Па дарозе мы былі вымушаны ўцякаць ад дзікага палявання, якое звалілася з ніадкуль, а момант, дзе Енніфер узрывае мост пад вершнікамі, мне моцна нагадвае падобны з уладара пярсцёнкаў. Сапраўдны бацька Цыры — імператар Імгыр, і кажа, дачка, выяўляецца, вярнулася ў наш свет
свет і за ёй гоніцца гэтае самае дзікае паляванне, але дзе яна канкрэтна ён не ведае, і яго шпікі з ног пазбіваліся ды не знайшлі. Пашукай ты, маўляў, цябе лепш за ўсіх атрымваецца. Мы, конечно, пакруцім хвостам, каб пазлаваць чарнявага, але ж выратаваць Цыры хочацца Геральту не менш гэтага яе сваяка. Енефер кажа, што на востраве Скельгі, гэта такі мясцовы Скайрым, нейкае чараўніцтва жмыхнула так, быццам тунгускі метэарыт ляснуў. І магчыма, гэта звязана з Цыры, а нам даюць дзве зачэпкі тут побач, дзе таксама бачылі, у аграгарадку Вронніцы і вялікім горадзе Навіград. Увесь час навагрудкам назваць хочацца. Па конях. Даведнік вандроўкі па Веліне раіць у тым самым Веліне надоўга не затрымлівацца. Таму адразу едзем да нільскага шпіка на канспірацыйнай хаце, што збіраў дадзеныя па Цыры. Але ні яго, ні амаль усіх жыхароў вёскі дзікае паляванне, што абганяе Геральта на паўкрокі ў пошуках дачкі, не пакінула ў жывых. Па нататках Шцірліца даведуемся пра нейкага крывавага барона, які Цыры прытуліў на час, ды яна яшчэ паспела пасварыцца з нейкімі ведзьмамі на балотах. Бліжэйшая ведзьма, якую знаходзіць Геральт, з'яўляецца старой знаёмай Кейрай Мец, якая хаваецца ў гэтым задуппі ад мага-ненавісніка караля Радавіда, бо той стварыў атрады паляўнічых на чараўнікоў. Дзяўчынку вочы яна не бачыла, ні з кім не сварылася, але ж Цырылу таксама шукаў нейкі таемны эльф у масцы. Калі шукаў, то трэба завітаць да яго ў госці. Схаваў ён сваю кватэру глыбока ў пячоры, куды на крок нас выпярэджвае прыбегла і дзікае паляванне. Зразумела, без сутычкі двух канкурыруючых арганізацый не абышлося, і да самога пакоя эльфа дабраліся толькі мы. Інфармацыі амаль нуль, але ж даведваемся пра чараўніц, што пасварыліся з Цыры, ведзьмы з крывавухавай дрыгвы. Табе трэба плыць да крывавага барона, да пабачэння, Геральт з Рывіі. Капітан Геральт з Рывіі. Мужичышка каларытны, і на тэме алкагольнай залежнасці з Геральтам знаходзіць супольную мову. Гісторыя такая: Цыры тут сапраўды была, загойвала раны, якія недзе атрымала дагэтуль. Але ж куды пасля таго паехала, крывавы барон скажа толькі пасля нашай яму дапамогі. Яго дачка з жонкай зніклі. Геральт Холмс шляхам дэдукцыі і белай козачкі даведваецца, што жонка яго з дачкой збегла, бо ён то яшчэ алкаш і аб'юзар. А ў адну ноч дык увогуле давёў жонку да спарону. Было з чаго бегчы, калі шчыра. Дачка да горада падалася, а вось жонку, калі яны беглі ўначы, нейкая жывёла страшэнная на дрыгву знесла. Па дамове, хоць і лаецца, што мы іх яму не вярнулі, барон распавядае, што Цыры ў Навіград падалася. Але ж да чараўніц на дрыгву нам усё ж трэба трапіць, распавесці жанчынам, чаму нельга сварыцца сваякамі Геральта. Мясцовыя ведзьмы жанчыны малапрыемныя, але ж мастакі пастараліся на 100%. Дамачкі распавядаюць, што Цыры да іх трапіла амаль з парталу іншага свету, і яны ўжо хацелі яе здаць дзікаму паляванню, бо свалата з свалатою заўсёды мову знойдзе. Але дзяўчынка, даведаўшыся аб іх планах, збегла ўначы наўпрост перад носам вершніка эльфаў Імлерыха. І вось складваецца наступная карціна прыгод Цыры ў Веліну. Яна выскачыла з парталу, амаль не трапіла ў рукі палявання цераз чараўніц дрыгвы, але пазбегшы знясіленая дайшла да крывавага барона. А ўжо праз нейкі час ад яго паехала да Навіграда, значыць, нам туды і трэба. А гэтым шпачыхам трэба было і падсякаць непатрэбныя часткі цэла за справу, але ж яны хуценька выпарыліся, пазбегнуўшы гневу Геральта. Дарэчы, жонка барона жывая, прыслужвае тым ведзьмам, бо абавязана за іх дапамогу з тым самым спаронам. Але гэта ўжо працяг не галоўнай лініі, і я яе пакіну тым, хто будзе гуляць сам. Папярэджу толькі, што трэба прыкласці вялікія высілкі, каб там яны ўсе не памёрлі. Навіград. Велізарны вольны горад, які быццам нікому не належыць, куды з вёскі пхнуцца і жук і рапуха, бо тут табе цывілізацыя, тэатры, бардэлі, шыбеніцы і іншыя забаўляльныя мерапрыемствы. Ну і яшчэ таму, што на поўдні вайна, зразумела. Дом Трыц Мерыгольд у Навіграду наша першая мэта, старая знаёмая чараўніца, якая можа валодаць інфармацыяй пра Цыры. Але ж у горадзе лютуюць тыя самыя паляўнічыя за ведзьмамі, ад якіх хавалася Кейра з пачатку гульні, і мы бачым толькі адчыненыя дзверы ў дом і пакоі Трыц пасля відавочнага ператрусу. Сама Трыц зараз у падполлі і знаходзіцца ў шчыльных стасунках з каралём жабракоў. Гэта такі мясцовы крымінальны аўтарытэт. І ў яго логвішчы яе мы і сустракаем. Яна нічога не ведае пра Цыры, але ж прыгадвае нейкую Карыну, што ўмее праз сны даведвацца пра розныя рэчы. Карына запрашае нас да сябе ў госці на сеанс. Лягай, кажа, зараз будзем спаць. Але не так, як прыабадзёраны гэтымі словамі падумаў Геральт.
У сне мы бачым Люціка. Музыка, паэт, ды як гэта часцей бывае з сябрамі ды знаёмымі Геральта, выпівоха ды бабнік. Таксама там была і Цыры ў выглядзе ластаўкі ды нейкі магутны выбух. Ну і куды зноў трапіў гэты прахвост? Карына кажа, што знакаміты ў Новіградзе Люцік атрымаў спадчыну ад некага бардэль, куды мы, зразумела, адразу і накіроўваемся. Гэты сябрапад не скончваецца, бо да бардэлю мае дачыненне яшчэ адзін наш знаёмы. Золтан. Маленькі чырвоналюд з неверагоднай шчыльнасцю энергіі, мацюкоў і любові да алкаголю, што не вельмі распаўсюджана сярод мясцовых персанажаў. Што не дзіўна, Золтан таксама шукае Люціка, маўляў, ён кудысьці знік. Разам з чырвоналюдам мы прайшліся па ўсіх палюбоўніцах маэстра, але ж усе яны бачылі яго даўно, і толькі шляхам бясконцых размоў збіраем пакрысе інфармацыю, аб ім нешта можа ведаць Прысцыла. Гэта мясцовая знакамітая спявачка, у якую відавочна ўтрэскаўся наш сябар. Пасля цудоўнага выступу дзяўчынка распавядае цікавую навіну. Люцік збіраўся рабаваць казну Сігеройвіна. Гэта ўжо другі мясцовы аўтарытэт. Люцік? Рабаваць? Гэта нейкі жарт? Але ж калі так, то ўсё відавочна прайшло неўдала, ды да ўсяго была моцная сварка з вырадкам малодшым. Гэта ўжо трэці крымінальны аўтарытэт горада. І зноў нам трэба выцягваць Люціка з дупы, у якую ён залез па самыя вушы. Спачатку мы зойдзем да гарадской лазні, дзе Сігеройвін. Ён жа былы начальнік рэданскай разведкі Сігізмунд Дікстра зрабіў свой штаб. Як быццам спасылка да Аль Капоне з яго адмывам грошаў цераз пральні, але ж відавочней, што пасля апошняй яго сустрэчы з Геральтам шмат часоў таму у яго вечна баліць нага, якую трэба адпарваць у гарачай вадзе. Дікстра не ведае, што да крадзежы яго золата мае дачыненне Люцік і просіць нас дапамогай у расследаванні. След са сховішча даводзіць нас да канспіратыўнай кватэры падрыўнікоў, дзе са знойдзенай цыдулкі даведаемся пра Калеба Менге, гэты начальнік мясцовых інквізітараў. Быццам ён і грошы згроб пасля справы і Люціка да кучы. А Цыры была папярэджана аб гэтым аўтарам ліста, Дуду, яшчэ адзін стары знаёмы, які, пэўна, быў трэцім у грознай шайцы рабаўнікоў золатасховішча. Каб дабрацца да Люціка, трэба ісці да Менге, а той сядзіць у крэпасці бітнем, набітай узброенымі людзьмі. Вось тут нам і спатрэбіцца ўсё гэта шаленства па паляванню на ведзьмаў. Бярэм і здаем, зразумела, па згодзе, гэтым інквізітарам сяброўку чараўніцу Трыс. А самі ідзем дамаўляцца з Менге, на што ён гатовы размяняць Люціка. Але ж падчас размовы нешта пайшло не па плану. Люцік знаходзіцца ў турме пад храмавым востравам, і адтуль яго ніяк не выцягнуць. Але ёсць план. Той самы Дуду, які дапамагаў з выбухам гэтай шайцы гора-падрыўнікоў, з'яўляецца доплерам, а гэтыя істоты могуць фізічна пераўтварацца ў каго заўгодна. Але ж як пачаўся шухер, то ён знік, і зараз трэба знайсці яго, каб ён пад выглядам Менге аддаў загад на перавод Люціка ў горад. А па дарозе мы яго і выкрадзем. Да, нешта наш клубок зацягнуўся, бо трэба знайсці Дуду, каб знайсці Люціка, каб знайсці Цыры. Ці знойдзе Геральт Цыры раней за дзікае паляванне? Каго з самых блізкіх сяброў ведзьмару прыйдзецца пахаваць? І якую важную роль ва ўсім гэтым займае той, здавалася, просты блазан з дому крывавага барона? Усё гэта вы даведаецеся ў наступным відэа, бо сюжэт ведзьмара такі вялікі, што трэба дзяліць яго на две часткі. Я не хацеў, каб вы чакалі новага відэа больш месяцу. Дзякуй вялікі за прагляды, каменты і моцную актыўнасць да мінулых відэа. Зараз я чакаю ад вас гісторыі, колькі гадзін свайго часу вы страцілі на ведзьмара, ці з якой халеры вы яшчэ ў яго не гулялі. Дзякуй дзеду Аляксею за дапамогу, дзякуй шляхце, што падтрымала праект на Патрэон, і дзякуй кожнаму за тое, што шарыце відэа і паказваеце яго сябрам і знаёмым. З вамі быў Рудзі, усіх і кожнага абдымаю і да новых сустрэч.